Хвала Христу, прывітанне ўсім. Хачу з вами падзяліцца думкамі пра памяць. Чарговы раз мне гэты матыў вяртаецца і ў сувязі з сённяшняй урачыстасцю Божага цела, дзе гучыць, так моцна для мяне прагучала это першае чытанне. І ўвогуле я раю, калі маеце час, калі ласка, пачытайце, это 8 раздзел Другазаконня. Пачытайце не фрагментамі, а цэлы раздзел пачытайце. Удумайцеся, пра што ідзе гаворка. Тут шмат эпізодаў цікавых ёсць, але я хачу звярнуць увагу, мяне это ўразіла, як шмат у гэтым раздзеле Бог гаворыць пра памяць. Бог кажа Ізраілю: памятай, не забывай, памятай. Калі забудзеш, будзе беда. Эпизодами просто эти тексты я вам прочитаю. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Итак, храни заповеди Господа Бога твоего, ходя путями Его и боясь Его. Берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего. Смотри, чтобы не надмило сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской. Питал тебя в пустыне манною, которую не знал ты, не знали отцы твои, дабы смирить тебя и испытать тебя, чтобы впоследствии сделать тебе добро, и чтобы ты не сказал в сердце своем: моя сила и моя крепость руки моей приобрели мне богатство сие, но чтобы помнил Господа Бога твоего. Если же забудешь Господа Бога твоего и пойдешь вслед других богов, и будешь служить им и поклоняться им, то свидетельствую вам сегодня перед небом и землею, что вы погибнете». І так шмат, 5, 6, 7 разоў, магчыма, у розных момантах Бог кажа: памятай. Памятай пра тое, што я табе зрабіў, не забывайся. Цікава, што памяць – это тэрыторыя барацьбы. Ведаеце, я здзіўляюся такой рэчы, я это ўжо года назад это заўважыў. Бог мяне вызваліў ад паталагічных страхаў. Это былі такія моманты, калі я кожны дзень прачынаўся, і я баяўся, і не ведаў, як у гэтым жыцці жыць. Я не ведаў, як спраўляцца з гэтымі страхамі. Яны былі са мной кожны дзень. А пасля Господь асвабадзіў. І прыйшоў такі момант, калі я забыўся, што ў мяне былі праблемы. І калі я стаў сустракаць людзей са страхамі, такімі цяжкімі, мне нават цяжка было зразумець, што людзі так мучаюцца. І я сапраўды здзіўляўся: Господи, дык это ж я столькі гадоў, я 8 гадоў мучыўся, як можна пра такое забыцца? Аказваецца, да, это вельмі характэрна, ты забываешься. Ты забываешься такія рэчы важныя, которые учыніў для цябе Господь, а што там казаць пра рэчы нейкія меншыя? Мы часта думаем, што такое святы. Многія, на жаль, веруючыя ўспрымаюць, што святы – гэта як нешта такое трошку містычнае. Нейкія цуды, фокусы павінны адбыцца на святы. Мы кажам, што это час вялікай ласкі Божай. Не памяншаю, цалкам магчыма, што да. Але за гэтым мышленнем крыецца нешта даволі такі светскае. Адно як Новы год, дзе ты чакаеш, што нейкія падарункі пад елкай павінны быць раніцай. І мы так свядома, несвядома, але недзе чакаем, што нешта на святы такое павінна адбыцца. А што такое святы? Гэта тое, каб мы памяталі, што адбылося, каб мы памяталі, што Господь уваскрос, праз што Ён прайшоў, як Ён нарадзіўся, як Ён прыйшоў у гэты свет. Это сутнасць святаў. І габрэі, калі яны святкавалі, яны ўзгадвалі ўсё, што яны прахадзілі праз пустыню. Яны нават у намётах у гэтых жылі, не ў намётах, а на кущі па-руску, у гэтых шалашах.
Яны спецыяльна рабілі вось гэтыя ў Іерусаліме на свята намётаў, рабілі гэтыя шалашы, каб хоць троху ўзгадаць, як гэта тэарэтычна магло быць, калі яны ішлі праз пустыню. Карацей, святы гэта не фокусы і не нешта містычнае. А святае это каб ты памятаў, каб ты не забыўся, што робіць Бог у тваім жыцці. І я думаю, што д'ябал зацікаўлены, каб мы не памяталі. Я як в свой час, як любіў гісторыю, я часто паўтараў такую тэзу, которую многія чулі, гісторыкі і не толькі, што гісторыя вучыць нас. Неправда. Я расчараваўся ў гэтай фразе, хаця часта паўтараў і верыў у яе. Гісторыя не вучыць нас. Мы вучымся тады, калі мы здольныя думаць, аналізаваць, рабіць высновы, калі мы здольныя нагадваць сабе нешта. Вот тады гісторыя вучыць. А сама па сабе гісторыя, вот, падзеі, которые здараюцца, не, яны не вучаць. Калі людзі не здольныя рабіць высновы і аналізаваць, калі не здольныя углыбляцца, калі ў тваёй галаве вот, табе ўвогуле не характэрна вот, сядзець думаць, капацца, разбірацца, пазнаваць нешта, вот, праўды нейкія пазнаваць. Калі гэта не характэрна, і ты жывеш вот так вот па накатнай, то гісторыя нічому не навучыць, на жаль. А павінна вучыць. І Бог хоча, вот для Ізраіля цікава будзе не гэты эпізоды гучаць, вот, што бацька павінен быць гатовы сваім дзецям растлумачыць, чаму барашку на Пасху зарэзалі. Павінен гатовы сказаць, вот, што мы былі ў рабстве, Бог нас вывеў, было то і то. На знатных месцах яны ставяць алтары, яны ставяць камяні, для таго, каб не забыцца, што тут адбылося. Яны імёны надаюць гэтым месцам, людзям, каб не забыцца, што Бог рабіў, што тут адбылося. Вот это вот момант памяці, ну, ён мае вялікае значэнне. Вот мяне асабіста гэта кранае. Як Бог так шмат нагадвае, не забудьце, не забывайце. А для гэтага, ну, тут рэсурсы для нас усе магчымыя. Записывайте важныя рэчы. Записывайте, перачытвайце, вяртайцеся да іх. Слава Богу, што некалі мне хапіла розуму нейкія важныя рэчы запісаць. Я б не ўзгадаў бы іх. Слава Богу, што некаму хапіла мне запісаць, каб я там нешта не згубіў. І не на нейкіх аркушах паперы, которые можна памяць і выкінуць, а ў нейкія сшыткі, ўсё ў адным знаходзіцца нейкім месцы. Вот тое, што нейкім цудам Божым зрабіў я, ці іншыя мне памаглі это зрабіць, а па сённяшні дзень гэтым час ад часу магу карыстацца. Такія маленькія рэсурсы, каб задбаць пра гэтую памяць. А Гасподзь наш, калі казаў габрэям пра найбольшую запаведь, да, любі Бога ўсім сэрцам, розумам, душою, ён таксама пра гэта казаў, не забудь, што это самая галоўная запаведь. І для таго, каб не забыць, навяжы на руку. І гэта не чырвоная нітка, по-нашаму, там, да, на шчасце, да, вот, а это не забудь. Вот, паглядзеў нешта навязанае, адразу вспомни, якая запаведь галоўная. Што самае фундаментальнае? Не забудь, нагадвай пра это кожны дзень. Бог казаў, калі ты ў дарозе, калі ты кладзешся спаць, калі ты ўстаеш, узгадвай сабе, што самае галоўнае. Не забудь. І вот этот момант пра памяць, ён у жыцці духоўным, ён шалёна важны.